Обмен прывітаннямі, размова об эканамічных адносінах Брэста і Ізраіля і, канешне, асноўная тэма сустрэчы ўжо добра вядомая шырокай грамадскасці знаходка на будаўнічай пляцоўцы па вуліцы Куйбышева. Тут пры правядзенні падрыхтоўчых работ былі знойдзены астанкі ахвяр яўрэйскага гета. Спачатку размова ішла аб сотні чалавек, цяпер гэта ўжо каля 1300. Работа пошукавага батальёна на месцы знаходкі будзе працягвацца да канца сакавіка. Паўстала пытанне, што рабіць на гэтым месцы далей. Рашэнне, якое прапанаваў старшыня гарвыканкама Александр Рагашук, перапахаванне астанкавых ахвяр гета на паўночных могілках Брэста з запрашэннем на гэтую жалобную працэдуру міжнароднай грамадскасці. Была і паездка госця на месца знаходкі. Надзвычайнаму і паўнамоцнаму паслу Ізраіля падрабязна расказалі, як плануецца ўладкаваць гэтую тэрыторыю пасля ўзвядзення дамоў, каб захаваць памяць загінуўшых. Кіраўніцтва горада прапануе скульптурную форму, якую пакуль невядома. Як адзначыў госць Алон Шогам, для яго народа самае важнае – захаванне катэгории памяти. Создать такую возможность, что и еврейский мир, и местное население видели, что случилось исторически, поняли, как это правильно обратиться к этому, и может даже, так сказать, дать пример другим местам, которые сегодня, к сожалению, в мире начинают или забывать, или неправильно напоминать тему Холокоста, в отличие от того, что мы видим здесь. Поэтому я считаю, что можно взять неплохой пример о том, что здесь сегодня происходит. С момента обнаружения останков мы находимся на постоянном контакте с еврейской общиной, с раввином, и я с полной ответственностью заявляю, что ничего вопреки или в нарушении каких-то канонов делаться не будет. Таксама былі абмеркаваны іншыя пытанні далейшага супрацоўніцтва, у прыватнасці будаўніцтва ў Брэсце сінагогі. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».